Мы попросілі гэты пляц, нам гэты пляц быў выдзелены. Ну, что тут, как говорится, костёл, причем ты знаешь. Мы тут бы выделили. Больше того, мы посадим больше дрэваў, ніж будзе сечана дрэваў гэтых. Напэўна, я ў том парку быў, гэта парк, там больш кустоў, ніж дрэваў, значыцца, ну ёсць дрэвы, напэўна, ніхто не кажа, што іх няма, яны патрэбныя, в горадзе, ў такім Мінску патрэбныя. Вот. Але заўсёды, дзе ёсць касцёл ці царква, ёсць гэты парадак, якісьці ўсё ўпарадкавана, гэта самае. Я думаю, што вернікі потым будуць толькі, не толькі вернікі, нават і простыя людзі будуць радавацца таму, што ёсць такое месца, дзе будзе нейкі парадак такі зроблены. Цяжка сказаць, ад чаго это ўсё распачалося і хто з'яўляецца ініцыятарам гэтага, бо гэты працэс это не ўчарайшы дзень. Это я ведаю, не памятаю, но 3-4 гады цягнецца, бо вот мы распачынаем з этой акадэміі. Нам сказалі мінімум 3 гады падрыхтоўка дакументаў. Там тое ж самае было, ніхто нічога не казаў. Вось. А цяпер нешта такое, ну, такая праблема ўзнікла. Вот. Я думаю, што яна нейкім чынам вырашыцца. Згодна генеральнага плана, гэтая зеленая зона ніяк не вызначана, і ёй не дадзены ніякі статус. Ні статус сквера, ні статус парка, ні статус ЛР-зоны. Калі эколагі нешта гавораць пра генеральны план, я не ведаю, адкуль яны гэта бяруць, таму што зараз дзейнічае генеральны план 2010 года. У мяне полностью все разделы генерального плана ёсць, і я выдатна ведаю, і я свае заявы рабіў на падставе таго, што я спачатку, як гаворыцца, праглядзела рэгламенты на гэты участак. І таму моя думка такая, што проста-напроста эколагам, мабыць, давным-давно пра іх не ўзгадвалі, трэба нейкі піар. Вось яны і паднялі гэтую шуміку. А так, по великому рахунку, гэта тэрыторыя, якая, па-першае, внутрі прыватнага сектара. Прыватны сектар – гэта сады. Гэта і так там сельхозпасёлак практычна сплошная зеленая зона. Гэта раз. Па-другое, гэтая тэрыторыя засаджана тополями. Тополь – гэта сарняк. Ва ўсім свеце і ва ўсіх нармальных урбаністычных асяродках ад тополёў трэба пазбаўляцца. Гэта скажа любы спецыяліст. Гэта два. Па-трэцяе, гэтае месца, такі цудоўны скверик, там, дзе ў цёплае надвор'е, проста-напроста масава народ бухае. Там побач некалькі крамаў, дзе адпаведным прадуктам торгуюць. І лепшае месца для выпівкі не знайсці. Гэта трэцяе. Тэрыторыя неухожаная, засмечаная. І высечка там часткі гэтага сквера пад будаўніцтва касцёла, яна ніякай шкоды не даць. Гэта раз. Па-другое, з'яўленне гэтага касцёла на гэтай тэрыторыі яно дапаможа захаваць астатак зялёных насаджэнняў, таму што зона то вызначана пад забудову. І рана ці позна там нешта з'явіцца. А што можа ў горадзе з'явіцца? Ці то зноўку жылыя кварталы, ці то у выглядзе, ну, вот этих домов полепшанай якасці, ці то, як я называю, панелякі пошлыя, ці то з'явіцца нейкі гандлёвы цэнтр, ці то з'явіцца нейкі офісны цэнтр. Так просто-напросто трэба думаць пра перспектыву. І трэба заўсёды аналізаваць, што для тэрыторыі добра,